Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ. У эфіры навіны час мясцовы ў студыі Інна Пудакевіч і галоўнае сёння. З днём ведаў. Ва ўсіх адукацыйных установах рэспублікі адбыліся ўрачыстыя лінейкі, прысвечаныя святу першага званка. Адзіны дзень бяспекі. Спецыялісты аддзела па надзвычайных сітуацыях пачынаюць мерапрыемствы, падчас якіх будуць праведзены вучэнні па рэагаванні на надзвычайныя сітуацыі прыроднага і тэхнагеннага характару. Дарога да святыняў з благадатным агнём ад гроба гасподняга пралегла праз Маладзечанскі раён. Прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко накіраваў віншаванне навучэнцам, студэнтам, аспірантам, настаўнікам, навукова-педагагічным работнікам з днём ведаў. Паведамілі ў прэс-службе беларускага лідара. Гэта свята дорага кожнаму. Яно прыходзіць у наша жыццё з першым званком, застаецца з намі назаўжды лепшымі ўспамінамі аб школьным дзяцінстве і студэнцкай маладосці. Працятай пачуццём падзякі любімым настаўнікам за набытыя ў гэты перыяд веды і вопыт, гаворыцца ў віншаванні. Асаблівае значэнне дзень ведаў і пачатак навучальнага года маюць для тых, хто ідзе ў першы клас і іх бацькоў. Самыя маленькія грамадзяне Беларусі прыйдуць на першы ў іх жыцці урок. Няхай ён стане яркім пачаткам дзіўнага шляху ў свет цікавых адкрыццяў, натхняльных поспехаў і сяброўскіх зносін, пажадаў кіраўнік дзяржавы. Александр Лукашенко пажадаў усім моцнага здароўя, творчага натхнення і невычэрпнай энергіі. Імкніцеся да ведаў. Гэта ключ да паспяховага, стваральнага і цікавага жыцця, рэзюмаваў беларускі лідар. Ва ўсіх адукацыйных установах рэспублікі адбыліся ўрачыстыя лінейкі, прысвечаныя святу першага званка. У 14-й школе педагогаў, вучняў і іх бацькоў віншавалі кіраўнік сталічнай вобласці Анатолій Саченко, начальнік галоўнага ўправлення па адукацыі мінскага аблвыканкама Тацяна Апраніч, старшыня Маладзечанскага райвыканкама Юрый Горлаў. Працяг тэмы ў нашага карэспандэнта. Школьны званок засумаваў па шуму на перапынках, адрамантаваныя класы па сваіх выхаванцах, падросшых і загарэлых пасля канікул. Асабліва хвалююцца тыя, хто ідзе першы раз у першы клас. Маленькага вучня суправаджаюць і старэйшыя браты, сёстры, бацькі, часам бабулі, дзядулі. Усе дзеці нібы з вокладкі глянцавых часопісаў, прыгожыя, усмешлівыя, з яркімі букетамі і з густам апранутыя. Очень волнительно. Сегодня первый раз в школу с Сашей идти, правильно? Мы целое лето ждали этот день. Да? Сённяшні дзень ён аднолькава хвалюючы і для першакласнікаў, і для выпускнікоў. Адны толькі уступаюць у невядомую пакуль ім краіну ведаў, іншыя ўжо вызначыліся з будучай прафесіяй і апошні год пастараюцца замацаваць усе атрыманыя навыкі па розных прадметах. Абноўленая 14-я школа з сучаснымі спортзаламі, выдатнай бібліятэкай, светлымі холамі сустракае дзяцей. А сёлета вучыцца стане яшчэ цікавей. Сертыфікат на абнаўленне камп'ютарнага класа уручыў дырэктар установы Каліні Капуцкай, старшыня мінскага аблвыканкама Анатолій Саченко. Але не забылі і пра віноўніка ўрачыстасці. Для першакласнікаў музычныя падарункі, выпуску неба чароўных шароў з загаданымі папярэдні жаданнямі і першы званок, які пералівістымі трэлямі аб'явіў аб пачатку новага навучальнага года. Першымі ў школу, якая на працягу 11 год стане для іх роднай альма-матэр, ідуць навічкі, выпускнікі следам, а для ганаровых гасцей экскурсія па самай маладой установе сярэдняй адукацыі Маладзечанскага раёна. Беларускі куток, дзе дзецям расказваюць пра гісторыю і культуру нашых продкаў, клас па працоўным навучанні, тут вучні асвойваюць навыкі практычнага самаабслугоўвання, адкрыты нядаўна рэсурсны цэнтр па шахматах і клас, дзе сёлета будуць праходзіць факультатыўныя заняткі па кітайскай мове. Сюды запісалася ўжо больш 200 дзяцей, у тым ліку і з іншых школ. Створаны ўсе ўмовы для вучняў, для паўнавартаснай вучобы, раскрыцця сваіх творчых, даследчых і спартыўных здольнасцяў. На мой взгляд, самое главное, чтобы здесь или со школы выходил человек, который любит своих родителей, который любит учителей окружающих, любит свою родину. Мы должны воспитать прежде всего человека. А уже кем он выйдет и куда пойдет работать, у каждого есть право определяться. Но самое главное – это порядочность и чувство любви к родине. Таксама ганаровыя госці завіталі ў адзін з першых класаў, дзе ўручылі дзецям падарункі ад прэзідэнта краіны Александра Лукашэнкі, ілюстраваныя кнігі пра Беларусь. І першы урок ён, зразумела, хвалюючы не толькі для ўчарашніх малышоў, але і для настаўнікаў.
незалежна ад таго, малады ён спецыяліст ці педагог со стажем. Очень важно ребенка встретить с добротой, с душой, как говорят. И, конечно же, очень важно стать для ребенка второй мамой, школьной мамой, потому что ребенок приходит действительно в новую свою жизнь. И доброта, ласка, внимание, индивидуальный подход обязательно нужен нашим ребятам. Всем тем деткам, с которыми я встречалась, я старалась быть им второй школьной мамой. У 14-й школе сёлета сфарміравана 6 першых класаў. Для дзяцей гэты дзень сапраўды як цэлы год. Колькі тут усяго невядомага, дзіўнага і цікавага. За адзін раз і не запомніш. І ўсе падзеі ў большасці сваёй звязаны са словам «першы». Першы званок, першая настаўніца, першая перамена, першая кніжка і нават першае інтэрв'ю, няхай з дапамогай настаўніцы. Мне нравится сегодня на 4 лайка. И у меня очень... я рада, что наконец пришла в школу. И сегодня получила? И сегодня получила эту книгу. У першы школьны дзень у раскладзе першакласнікаў 3 заняткаў. Урок ведаў, урок бяспекі з супрацоўнікамі Міністэрства па надзвычайных сітуацыях і экскурсія па школе. А заўтра верасень пачне адлічваць для ўсіх першыя дні вучэбнай чвэрці. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ. Быть таленавітымі і не адмаўляцца ад сваіх мар. Такое пажаданне выказала вучням сярэдняй школы нумар 5 «Маладзечна» дэпутат Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Людміла Кананович. Калісьці яна і сама менавіта тут упершыню села за парту. І тут пачынала сваю працоўную дзейнасць. Парламентарыі разам з намеснікам старшыні райвыканкама Геннадіем Актанаровічам папрысутнічалі на ўрачыстым мерапрыемстве, прысвечаным Дню ведаў. Пацікавіліся тымі накірункамі ў вучобе і ў пазашкольнай рабоце, якія тут будуць развівацца на працягу навучальнага года. Падаравалі школе 10 камплектаў лыж, каб вучні маглі яшчэ больш актыўна займацца спортам. Як былы педагог, Людміла Мікалаевна не змагла не завітаць на заняткі ў класныя кабінеты, дзе ўручыла першакласнікам падарункі ад прэзідэнта краіны, кнігу «Беларусь наша радзіма». Дарэчы, тэмай першага ўрока сёлета адукацыйных установах рэспублікі паслужыў радок з аднаго з вершаў Янкі Купалы «Занимай, Беларусь молодая, свой почесный посад між народами». Приятно видеть наших малышей, перед которыми сегодня откроется дверь в храм науки, в храм мудрости. Рядом с первоклассниками их родители. Поэтому я желаю всем родителям, которые привели деток в первый класс, чтобы они стали соратниками, чтобы они стали социальными партнерами учреждением образования, чтобы они были всегда рядом возле своих деток и вместе с учителями вели их по дороге знаний. Конечно же, мои сегодняшние поздравления ветеранам педагогического труда, всем педагогам молодечничьим, молодым специалистам, которые перешагнули сегодня порог своей профессиональной деятельности в учреждениях образования. Адзіны дзень бяспекі на тэрыторыі раёна з 2 па 9 верасня пройдуць мерапрыемствы, падчас якіх будуць праведзены вучэнні па рэагаванні на надзвычайныя сітуацыі прыроднага і тэхнагеннага характару на аб'ектах з масавым знаходжаннем людзей або пры атрыманні сігналаў грамадзянскай абароны. Таксама з вучнямі школ супрацоўнікі маладзечынскага ГРАНС правядуць урокі бяспекі, арганізуюць для дзяцей экскурсіі. Медыкі ў сваю чаргу нагадваюць, што насельніцтва можа звярнуцца ў выпадку любых крызісных і складаных жыццёвых сітуацый у службы экстраннай псіхалагічнай дапамогі па тэлефонах, якія вы бачыце на экране. Дапамога аказваецца бясплатна, ананімна, кругласутачна і без выхадных. Бяспечная дарога ў краіну ведаў, а з 2 па 11 верасня ў Беларусі правераць усе аўтобусы, якія падвозяць навучэнцаў ва ўстановы адукацыі. Мерапрыемствы ажыццявяць супрацоўнікі транспартнай інспекцыі. Акцыя «Школьны аўтобус» традыцыйна праводзіцца ў пачатку навучальнага года. Асаблівая ўвага надаецца выкананню перавозчыкамі патрабаванняў заканадаўства адносна тэхнічнага стану аўтобусаў і стажу кіроўцаў, а таксама патрабаванняў дзяржстандарту. У 2018 годзе падчас аналагічных мерапрыемстваў праверылі звыш 700 школьных аўтобусаў. Было выяўлена 283 парушэнні. Між іншым, дарога ў школу і дадому для вучняў сярэдніх і агульнаадукацыйных устаноў застаецца бясплатнай. Для гэтага школьнікі павінны атрымаць даведкі адпаведнага ўзору. З імі дзеці таксама могуць адпраўляцца на гурткі, секцыі і клубы па інтарэсах у пазашкольны час. Вучні ў сельскай мясцовасці на заняткі будуць падвозіць школьныя аўтобусы, якія прайшлі тэхагляд.
Дарога да святыняў з благадатным агнём ад гроба Гасподняга пролегла праз Маладзечанскі раён. За 25 гадоў удзельнікі экспедыцыі праехалі 32 150 кіламетраў, прайшлі пешым хрэсным ходам 637 кіламетраў, выступілі амаль у 3000 аўдыторыях, наведалі сотні населеных пунктаў. У чысці раніцай 30 жніўня благадатны агонь сустракалі з асобным настроем. Хрэсны ход прайшоў па святочна прыбраных вуліцах, затым шэсце перамясцілася да царквы. 26-я экспедиция, там утворился ритуальный набор ритуальных дзеянняў. То есть это хрестный ход, это раздача благодатного огню, это посадка саду молитвы, якая в этом годзе тут пройдзе незвычайно, потому что на дворе мы просили, каб не было дождю. Але настолько не стало дождя, что теперь садить древо это на загубу. Тому будет символично подсыпана земля, а уже по отъезде, як усталююцца на дворе, древа будут посажены, и они станут додаткам у агульны сад молитвы. Рэспубліканская навукова-асветніцкая экспедыцыя – адно з галоўных падзей Дня беларускага пісьменства. У яе ўвайшлі святары, навукоўцы, мастакі, артысты, музыкі і пісьменнікі. Гэта ўся інфармацыя. Эфір працягне прагноз надвор'я. Усяго добрага і да сустрэчы.